почує світ на вуснах, сльозний жаль, у очах твоїх боль, і смуток, і страх. Наші просьби, о Панна, ти почуй. Марія, Ave Марія, у Бога розних ласк для нас проси, каб лепший був світ, у милості жив. О Марія, борони своїх дітей. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоим. Дорогие братья и сестры, переживаем сегодня пятницу, 4-й Великодной недели. Удзельнічаем Святой Мши. Сегодня так само мы распочинаем месяц май, традиційно присвячений Маті Божией. Після Святой Мши буде виставлення Найсвятейшого Сакраменту, помолимся майовим набоженством, співаючи літанію ларетанською і прославляючи Найсвятейшую Богородицю. Сьогодні так само перша п'ятниця місяця припадає традиційно, хоч не буде набоженства, але пам'ятаємо, що цей день присвячений так само перепрошенню Пана Бога за наші грехи, учинені. Тому нехай у наших молитвах знайдуться слова перепрошення і узнагороди Пану Богу за учинені кривди. Святая Мша, у якої сьогодні удільничаємо, буде ахвірована у наступній інтенції Божої милосердності. Будемо довіряти святої пам'яті померлою Стефанію Кунявську, 25-ю годовину після смерті, так само померлого Михайла і усіх померлих сім'ї Кунявських і Ясель. Будемо просити, щоб добрий Бог злітувався над ними, дарував їм ласку вічного пробування у небі. На початку Святої Мши перепросимо Пана Бога за усі наші грехи, каб ми годно удільничали в этой найсвятейшей ахвяры. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, заусёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Милосердный Боже, дякуючи Тебе, мы отрымали свободу и избавление. Выслухай покорные просьбы тых, кого Ты откупил кровью Твоего Сына, и будь для их криницею життя и вечного счастья. Прос Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живей владарицю єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги Дзеяў апосталаў. У тыя дні, калі Павел прыйшоў у Антыёхію Пісідыйскую, ён прамовіў у сінагозе: «Браты,
сыны роду Абрагама, и тыя з вас, хто баіцца Бога. Нам паслана слова збаўлення гэтага, бо жыхары Єрусаліма, іх кіраўнікі не пазналі Езуса, і калі асудзілі яго, споўнілі словы прарокаў, што чыталіся кожную суботу. І хоць не знайшлі ніякай прычыны для смерці, прасілі Пілата забіць яго. А калі выканалі ўсё напісанае пра яго, знялі яго з крыжа і паклалі ў магілу. Але Бог уваскрасіў яго з мёртвых. Шмат дзён з'яўляўся ён тым, хто разам з ім прыйшоў з Галілею ў Єрусалім, якія цяпер з'яўляюцца яго сведкамі перад народам. І мы абвяшчаем вам добрую навіну, што абяцанне, дадзенае айцам нашым, Бог выканаў для нас, дзяцей іхніх, калі ўваскрасіў Езуса, як і напісана ў другім псальме: «Ты, сын мой, я цябе сёння нарадзіў». Гэта Слово Божие. Пану Богу. Ты, сын мой, я тебе сёння народил. Ты, сын мой, я тебе сёння народил. Я намастил короля моего на Сионе, на святой горы моей. Обвящу постанову Пана, и он мне сказал: ты, сын мой, я тебе сёння народил. Ты, сын мой, я тебе сёння народил. Проси у меня и дам народы у спадчыну Табе, и межи земли во владанне Твое. Ударишь их железным кием, разобьешь их, як посуд гончара. Ты, сын мой, я тебе сёння народил. А теперь, короли, зразумейте, навучитеся судьи земли, с боязью служите Пану и радуйтесь с хваляваннем. Ты, сын мой, я тебе сёння народил. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Я дорога і правда і життя, каже Пан. Ніхто не приходить до Отця інакш, як тільки праз мяне. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Хвала Тобі, Пане. У той час Єзус сказав своїм вучням: «Нехай не тревожиться серце ваше. Верьте у Бога і у мяне верьте. У доме Айца майго шмат святліц. А калі б так не было, ці сказаў бы я вам, што іду падрыхтаваць месца для вас. І калі пайду і падрыхтую вам месца, пайду зноў і забяру вас да сябе, каб і вы былі там, дзе я. А дарогу, куды я іду, вы ведаеце». Кажа яму Тамаш: «Пане, не ведаем, куды ідзеш, як жа можам ведаць дарогу?» Езус сказаў яму: «Я дарога і праўда і жыццё. Ніхто не прыходзіць да Айца,
інакш, як толькі праз мяне. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Адзначаючы тыдзень малітваў, пакліканнях да святарства і кансакраванага жыцця, просім Бога за касцёл і нашу супольнасць. Молімся за святы касцёл, каб, дзякуючы руплівасці сваіх пастыраў, ён пашыраваўся ў ўсім свеце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціянскіх бацькоў, каб яны з радасцю аддавалі сваіх дзяцей на служэнне Пану. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за навукоўцаў і мысліцеляў, каб яны сумленна шукалі праўду. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых святароў і сясцёр законных, каб за служэнне на зямлі Бог узнагародзіў іх вечнай радасцю ў небе. Цябе просім. Молімся за памерлых, за якіх цэлебруецца сённяшняя святая імша, за памерлую Стэфанію, Куняўскую, 25-ю гадавіну смерці, памерлага Міхала і ўсіх памерлых сям'і Куняўскіх і Ясаль. Няхай добры Бог дазволіць ім аглядаць у небе яснасць свайго аблічча тварам у твар. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб нашыя сэрцы не трывожыліся, але былі напоўненыя даверам да добрага Бога. Цябе просім. Міласэрны Божа, ласкава выслухай нашыя просьбы і пашлі нам добрых пастыраў на ўзор Езуса Хрыста, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амин. Нас не покидай, нас не покидай, Езу, нас не покидай. Ты сказал, что без опеки не покинешь человека. Щиро просим ласки Божей, без якой мы жить не можем. Нас не покидай, нас не покидай, Езу, нас не покидай. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог, Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Милосердный Боже, прими ласкаво дары Твоих верных, и дай капатоленное Твое опека, яны заховали отрыманные ласки, и досягнули вечной радости, праз Христа Пана нашего. Амин. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серце. узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаўленна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Хрыстус быў ахвяраваны як нашая Пасха. Ён перамог грэх і смерць, аднавіў усё стварэнне і нам вярнуў страчанае жыццё. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці.
Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табой і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, пра памерлую Стэфанію і ўсіх, хто ў Тваёй ласцы дышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святымі апостоламі, усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста». Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойче всемагутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Называемся дзецьмі Божымі, імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць: «Ойче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твое, прыйдзі валадарства Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога». Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое валадарство і моц і хвала навеки. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго. І будь ласкавы згодна з Тваёй волі адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з Духом Твоим. Перадайце ближняму знак спакою. Спокой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру яго.
Пане, я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Веселый день для нас настал, якога свет увесь жадал. Сягоння Христос з гробу встав. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Владар небесный к нам прибыл, як цвет на сонейку зацвел. По смерти з нами знов зажив. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пекельну нетру звоевал, усіх злочинців покарав, а грешним ласку дарував. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. 3 дні от хлані ён провел, там сутешал святых айцов. Пасля собою їх повел. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. А ти я всегда одного, як збавцу бачили свого, заговорили да яго. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Молімся. Боже наш Отче, аховай заўсёды Твою любов'ю збавленых Тобою верных, і ученика, подкупленные праз муку Твоего Сына, яны няспынна радаваліся Яго хвалебнаму з мёртвых паўстанню, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен. Пасля благословлення, выстаўлення Найсвяцейшага сакраменту і набажэнства маёвае з спевам літаніі ларытанскай. Пан з вамі. И с духом уцели нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, один в Тройце Бог святый, Тебе хвала во все веки, коли
Святая Панна над паннами, Маті Христова, молися за нас. Маті Костюла, Маті милосердности, молися за нас. Маті ласки Божой, Маті надеи, молися за нас. Маті пречистая, Маті беззаганная, молися за нас. Маті непорушная, Маті невинная, молися за нас. Маті наимилейшая, Маті найцудовнейшая, молися за нас. Маті доброй рады, Маті Створителя, молися за нас. Маті Збавителя, Панна наймудрейшая, молися за нас. Панна хвалы годная, Панна прославленная, молися за нас. Панна могутная, Панна ласковая, молися за нас. Панна верная, люстра справедливости, молися за нас. Столица мудрости, причина нашей радости, молися за нас. Святыня духовная, святыня хвалебная, молися за нас. Святыня славная побожности, ружа мистычная, молися за нас. Вежа Давидова, вежа с кости слоновой, молися за нас. Золотый доме, ковчег заповету, молися за нас. Брама небесная, зорка ранешняя, молися за нас. Оздоровление хворых, притулок грешных, молися за нас. Сутешальница засмученных, успомога християнов, молися за нас. Королева анёлов, королева патриархов, молися за нас. Королева пророков, королева апостолов, молися за нас. Королева мучеников, королева веровызнавцев, молися за нас. Королева паннов, королева всех святых, молися за нас. Королева без греху першородного зачатая, королева у неба взятая, молися за нас. Королева ружанца святого, королева семьев, молися за нас. Королева с упокою,
береш на себе грехи свету, даруй нам, Пане, баранку Божий, який береш на себе грехи свету, выслухай нас, Пане, баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Молися за нас, святая Богородица, Обсталися мы годными обетцанию Христовых. молимся, просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво Найсвятейшей заўсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью праз Христа Пана нашего. Амен. Твоей обороне отдаемся, святая Богородица, у наших потребах не погарджай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас заўсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Памятаю, Найсвятейшая Панна Мария, что ніколі не здарылася, каб покинула того, кто до Тебе утякая, Тебе на допомогу клича, Твоей опеки просить. Гэтым довером натхнёны до Тебе, о Панна над паннами и Маці наша, імкнуся. До Тебе приходжу, перед Тобою грешный, плачучи стою. О Маці Слова, не погарджай словами моими, але почуй их ласкаво и выслухай. Амен. Гэтай величный сакрамент ушануйма шчыра ўсе, тратить моц старое право, бо ўжо новый заповед, что нам розум не тлумачить, святло веры принясе. Богу вечному у Тройцы прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Богу вечного життя, Духу, что от их походить, Даўцу вечного святла. Амен. Молимся. Пане Боже, дай нам годно прославлять укрытого в Найсвятейшем сакраменте Твоего Сына, які быў забіты за нас, як ягня, каб мы могли оглядать Яго у вечной хвале, які жыве и валадарыць на веки вечные. Амен. Где честь и хвала и прославление, Иисусу честь и подяка, вечно, хай будет вечно, Иисусу честь и хвала, хай будет честь и хвала и прославление, Иисусу честь и подяка, вечно, хай будет вечно, Иисусу
з мертвих повстав згодно з словом, а ти молі за нас Бога. Аллилуйя, аллилуйя, з мертвих повстав згодно з словом, а ти молі за нас Бога. Аллилуйя, аллилуйя, тешься и радуйся в небе, за нас молися в потребе, каб мы у небе спевали, Бога и Тебе прославляли. Аллилуйя, аллилуйя, каб мы у небе спевали, Бога и Тебе прославляли. Аллилуйя, аллилуйя. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а святло вечное